Прывітанне, сябры! Сёння мы наведваем Нясвіж, старажытны горад за 100 кіламетраў на паўднёвы захад ад Мінска. Паводле пісьмовых крыніц вядомы яшчэ з 13 стагоддзя, але росквіт Нясвіжа пачаўся ў другой палове 16-га, калі тут з'явілася рэзідэнцыя радзівілаў. За некалькі дзесяцігоддзяў пабудаваны палац уладальнікаў і сам горад, у тым ліку касцёл, ратуша і гарадскія ўмацаванні. Ад апошніх да нашага часу засталася толькі слуцкая брама, якую вы бачыце зараз на экране. Далей мы накіроўваемся да ратушы, якая з'явілася ў Нясвіжы пасля атрымання горадам магдыбургскага права ў 1586 годзе. Унутры зараз гістарычны музей. Кошт квітка сюды невялікі, гэта добрая альтэрнатыва значна больш дарагому ўваходу ў палац радзівілаў. Калі рухацца з цэнтра горада ў накірунку палаца, вы абавязкова патрапіце да фарнага касцёла, які ў свой час стаў першай пабудовай у стылі барока на тэрыторыі Рэчы Паспалітай. Калі будзе магчымасць, абавязкова наведайце скляпенні касцёла, дзе знаходзіцца родавая пахавальня радзівілаў. А зараз мы накіроўваемся да палацава-паркавага комплексу радзівілаў, які ўключаны ў спіс сусветнай спадчыны ЮНЕСКА. Увогуле Нясвіж уваходзіць у топ па наведванні як беларускіх, так і замежных турыстаў. Канкурэнцыю яму могуць скласці хіба толькі Мірскі замак, які знаходзіцца не так далёк. Часцяком гэтыя дзве славутасці ўваходзяць у адзін турыстычны маршрут, ды Берасцейская крэпасць у пары з Белавежскай пушчай. Уваход ва ўнутраны двор палаца радзівілаў вольны. Квіток трэба набываць толькі калі хочаце наведаць унутраныя музеі памяшканні. А цяпер мы рухаемся да палацавага парка і наведваем яго восенню, калі падчас лістападу знаходзіцца тут асабліва прыемна. Парк нават не адзін, а некалькі тэматычных, у тым ліку на супрацьлеглым баку замкавай сажалкі. Сябры, калі ласка, падпішыцеся на канал, калі гэта яшчэ не зрабілі, у тым ліку ў тэлеграме. Таксама буду ўдзячны за лайкі і каментарыі. Да сустрэчы!